Культурныя скрыжаванні. Добрый день, шановные радиослухачи. Добрый день, шановное господарство. Добрый день, все прихильники белорусской традиционной культуры. Сегодня черговая передача. Проводите разом с вами Иван Иванович Круг. И я хочу сегодня на самом початку перекинуть мосток поміж передачи минулого четверга и сегодняшнего. Коли хто слухає нас і пам'ятає, що в гостях у нас був Олександр Вікторович Титовець, працівник Академії наук Інституту мистецтвознавства, етнографії, фольклору, який зараз називається Центром культури і літератури мови. Чоловік, який разом со мною об'їздив всю Білорусь, записали десятки варіантів святкування восенських дядов. І ведаючи, што ён сёння не будзе прысутнічаць, ён папрасіў мяне яшчэ разочак звярнуць увагу на некаторыя акалічнасці і, што называецца, падвесці вынікі, падсумаваць тую сустрэчу, потому што на дваіх гэтага часу аказалася малавата. І памятаем, што восенскія дзяды — это свята шанавання памяці памёршых, і мы говорим звычайна, што вот сённяшні дзень, скажем, Михайла і святкаванне дзядоў напярэдадні Михайла называліся михайлаўскія дзяды, і часцей за ўсё адзначаліся ў суботу на самом пачатку лістапада. Аднак ён расказваў пра тое, што яму давялося запісваць восенскія дзяды, якія адзначаліся, напрыклад, у панядзелак даруйце, не восенскія дзяды, а дзяды ў цэлым, якія адзначаліся у панядзелак перад радаўніцай, то есть веснавыя дзяды. Затым гаворка ішла і пра тое, што напярэдадні восенскіх дзядоў, менавіта акцэнтую увагу на слове дзяды, адзначаліся яшчэ і бабы, то есть у пятніцу перад памінальнай суботай адзначаліся яшчэ, так сказать, і, калі хочаце, жаночая лінія, так сказать, якую трэба было ўспомніць, узгадаць. І затым гаворка ішла пра тое, што памінальныя сталы маглі быць і раніцай у першай палове дня, і маглі быць у абед, і маглі быць адвячоркам. Хаця я заўсёды, як бы сказаць, настойваў на тым, што все тое, што звязана з ушанаваннем памёршых, это все-таки павінна была быць другая палова дня, таму што, паглядзіце, калі зірнуць шырока на змест нейкіх, скажем, культуралагем беларускай традыцыйнай культуры, то атрымліваецца, што суткі і светлавы дзень быў дакладна распісаны ў адпаведнасці з характарам працы. Вот тое можна было ў гэты час, вот это можна было толькі ў гэты час. Напрыклад, калі памёр чалавек, то яго часцей за ўсё адпраўлялі, вывозілі з хаты на могілкі, это скажем, у 13 або 14:00, вот з 12 до 14, вот у гэты час. Чаму? Таму што калі мы з вами прыйдзе час будзем гаварыць пра матэматычны код беларускай культуры, то мы скажем, зона жывых, хата — это цотная структура, это парнасць. А калі мы трапляем на могілкі, там дамініруе няцотнасць. І поэтому вывозілі у цотную гадзіны дня для таго, каб трапіць на могілкі ў няцотны лік, разумееце? Вот гэтыя матэматычныя рэчы абавязкова, так сказать, захоўваліся. Далей, калі памінальны стол вот адразу пасля могілак, скажем, пасля пахавання, або там 40-wy дзень, то памінальныя сталы, як правіла, ладзілі пасля захода сонца. Толькі адвячоркам пасля захода сонца. Але было другое абмежаванне. Памінальны стол — это не вяселле, поэтому сядзець за паўнач ні ў якім разе нельга было на памінальным стале. Чаму тут? Да по той простай прычыне, што лічыліся, што час ад поўначы, то есть умоўна 24:00 або 00:00, скажем, і до 3 гадзін, калі вы пачытаеце казкі, там вельмі часта матыў да трэціх пеўняў, да трэціх петухоў, так сказать, ён шырока выкарыстоўваўся. Час, калі панавала зусім іншая сіла, і менавіта ў гэты час дадому прыходзілі душы памёршых продкаў. Поэтому все акуратненько, дакладненько, так сказать, все размежавана, все акуратна
распісана. І самае цікавае, самае дзіўнае было, так сказать, у маім жыцці аднойчы такое здарэнне. Прыехаў да двоюроднага стрыечнага брата, так сказать, у Ляхавічы, вечарам пасядзелі, так сказать, шмат пра што пагаварылі. Назаўтра, я яму кажу, плануем дзе-небудзь, так сказать, там апоўдні. Я сказаў слово апоўдні выехаць. І он адразу, што называецца, давай мне нагадваць. Як так, этнакультуролог і не ведае, што ў 12 гадзін дня выязджаць нельга, таму што ў 12 гадзін дня вывозілі толькі на могілкі людзей. Кажа, пройдзе 14 гадзін, і толькі потым паедзеш. Мне гэта было вельмі прыемна, і я вельмі часта такія сітуацыі, добра памятаючы ўсё это, я просто, што называецца, іх прагаворваю, потому што брат таксама ўсё жыццё быў звязаны з культурай, і калі хочаце, у нас это, паміж сабой такія экзамены памяці, звязаны з нашай памяццю і заглыбленасцю ў нашу традыцыю. Але тым не менш выхаваўчы эфект быў. Так што мне было сказано, або выязджаеш, так сказать, в 11, або потым пасля 14. Это цудоўна. Я гэтаму вельмі рады, што ў розных куточках Беларусі пра гэта у нас ведаюць. І на завяршэнне гэтай тэмы хацеў бы сказаць наступнае. Восеньскія дзяды, насамрэч, справа надзвычай сур'ёзная, надзвычай складаная, і, можа быць, у некаторай ступені тая, калі хочаце, магія, тая закрытая тэматыка, якая за імі схавана, да гэтага часу нам пакуль што не зразумела. Я пра што? Калі мы на вяселлі садзіліся адзін да аднаго бліжэй, як мага бліжэй, паміж плечом мужа і жонкі і тымі суседзямі, якія сядзелі побач з намі, не было ніякай прасторы, то есть за гэтым мелася на ўвазе. І муж, і жонка, тыя маладыя, якія зараз абралі шлюб, павінны жыць па жыцці так, плечо ў плечо, цесна і, так сказать, шчыльненька. А калі так за памінальным сталом і на тыя ж самыя восеньскія дзяды садзіліся так, каб плечо да плечо не дакранацца. То есть мелася на ўвазе, што паміж намі сядуць душы памёршых продкаў. Цяпер паглядзіце, існаваў рытуал, спецыяльны рытуал запрашэння і, безумоўна, рытуал развітання, всему свой час. І тады дзіўныя дзве рэчы, якія шмат гадоў не даюць мне пакоя, якія, хацелася пераправерыць, але, так сказать, я не ведаю, шчыра прызнаюся, як гэта можна было б зрабіць. Напрыклад, ёсць этнаграфічныя пісанні, калі, скажем, у дзень восеньскіх дзядоў у царкве распачыналася набажэнства з нагоды шанавання памёршых, памінальная субота. І пасярод храма раскладвалі невялічкае вогнішча, і туды клалі спецыяльна падрыхтаваныя для гэтага купальскія зёлкі. І гэтыя зёлкі, я думаю, што утрымлівалі пэўныя галюцыгены. Чаму? Таму што знаходзіліся сярод прысутных жанчын, называецца, я называю іх, так сказать, з тонкай псіхікай, ёсць розныя словы, экзальціраваныя, так сказать, або нейкія іншыя. І тады, што называецца, надыхаўшыся гэтым, так сказать, дымам гэтых кветак, зразумела, людзі траплялі, так сказать, у нейкае такое дзіўнае становішча і стан, і тады пачыналі гаварыць: ой, глядзіце, прыходзяць душы, так сказать, даўно памёршых людзей. І потым такі ж самы варыянт, ёсць апісанне, які праводзілі дома. Скажам, на прыпечку таксама, так сказать, палілі гэтыя зёлкі, а маленькае дзяўчо, не тое, што там 2-3 гады, я меў на ўвазе, так сказать, там 12-14 гадоў, дзяўчынка, так сказать, стаяла побач, і калі яна потым пачынала гаварыць тую ж самую фразу: а вон, паглядзіце, дзядзька Пятро, які хішэна запамятала прыходзіць, і так далей, то самае дзіўнае, што выклікае проста шэраг пытанняў і не ведаю, як на яго, так сказать, адказаць, это тое, калі людзі дарослыя, якія сядзелі ў хаце за сталом, прасілі расказаць: а у чым яны апрануты? У што апрануты гэтыя людзі? І калі дзяўчо пачынала расказваць, там, цётка Галя апранута у гэта, дзядзька Пятро у гэта, тут валасы шавяліліся, што называецца, дыба станавіліся. Таму што тыя, хто сядзеў за сталом, яны добра памяталі, як, у чым апраналі, як праводзілі гэтых людзей. І калі дзяўчына ў дэталях расказвала пра іх адзенне,
то вот этот момент, этот нюанс для мяне становится, так сказать, ну, пакуль што недасягальным. Як на самой справе працавала вот эта памяць, як чалавек считываў эту інфармацыю, у якім становішчы ён знаходзіўся, ну, это, конечно, парафія псіхолагаў, і я вельмі хацеў бы, каб калі-небудзь хто-небудзь прафесійна заняўся гэтым пытаннем і зразумець не эфект, так сказать, дзейнасці галюцагену, а эфект дзейнасці вот этой родавай памяці і выклікання, хто да гэтага дадумаўся, хто здагадаўся вот менавіта такім чынам, так сказать, выкарыстоўваць гэты рытуал якраз на восеньскія дзяды. Таму што як чалавеку, які вывучаў космас сялянскай хаты дэталёва, мне зразумела, вот літаральна тыдзень таму назад мы былі на радзіме Янкі Купалы, так сказать, і там у той хаце сядзелі за сталом, прыселі, дакладней кажучы, паглядзелі, і я расказваў, як на бэльцы, якая бліжэй да чырвонага кута, выпісваліся або упісваліся, ну што значыць, нехта крэйдай, нехта вугальком з печы, нехта алоўкам ужо больш позні час, а нехта проста браў нож і выразалі імя памёршага чалавека. И тогда вот эта родоводная белька, я ее так называю, да, родоводная, потому что там память про тех людей, имена уписаны. А раз уписаны имена, значит, это родовая книга памяти. І тады, калі накрывалі стол на восеньскія дзяды, як заўсёды ён пачынаўся з малітвы, все, кожны садзіўся, так сказать, па свой бок, мужчыны з правага боку, жанчыны з левага, самы старэйшы прадстаўнік сям'і садзіўся ў тарцы стола, а другі тарец стола быў вольны, потому что это вот, ну, что называется, калідор, душа для памёршых людзей. І вот там, калі, так сказать, пачыналіся запрашэння душаў памёршых продкаў, то, ну, сямейны грамацей, раней так это называлася, вставаў і считываў тое, што напісана на бэльц, імёны гэтых людзей. То там эфект, вот, так сказать, адзення тых душаў, так сказать, або тых людзей, душы якіх прыходзяць сюды, і ў чым яны былі апрануты, это ўжо іншая рэч, да? Мог хто-то расказваць, но як без названня, вот непасрэдна перад гэтым, так сказать, імя таго, каго запрасілі за стол, і гэта дзяўчына, так сказать, да? Ніхто яе не гаварыў, ніхто намекаў, хто павінен прыйсці, якім чынам яна считывала эту інфармацыю, сказаць надзвычай цяжка. Тое, што наш дыялог з продкамі, вот пасля той перадачы мне давялося некалькі разоў сустракацца з маладымі людзьмі, і я расказваў пра это, то ці то людзі, наглядзеўшыся гэтых фільмаў пра розных трансформераў, Чалавек-павук і так далей, у нейкай ступені ёсць ужо перанасычанасць псіхалагічная, яны пабойваюцца, то есть нармалёвая псіхіка ў людзей, яны пабояцца кантактаў з усім гэтым. На што я вымушаны быў сказаць, что першае, тут сядзела сям'я. І все разумелі, што ніякай бяды ў прысутнасці сям'і быць проста не можа. Па-другое, навошта было запрашаць душы памёршых? А просто па той простай прычыне, што гэта было свята адрасаванае ім. А па-трэцяе, это адно з тых самых моцных святаў, на якое абапіралася культура нашай памяці. Я перш за ўсё націскаю на гэтыя тры словы і хацеў бы, каб мы больш-менш грунтоўна зразумелі адно. Культура нашай родавай памяці. Это тое, чаго нам на сённяшні дзень катастрафічна не хапае. Магчыма, я ўжо калі-небудзь расказваў пра гэта. Ну, калі так, то паўтаруся. Шмат гадоў назад у універсітэце культуры я на сустрэчы са студэнтамі першага курса сказаў, ні адзін з вас не атрымае залік або экзамен па маёй дысцыпліне, калі вы не прынесеце мне радаслоўную аж да 7-га калена, як мінімум. Вы бачылі, колькі было слёз, вы бачылі, колькі было пытанняў, вы б чулі, якія бацькі з якімі галасамі тэлефанавалі мне, якія толькі словы мне не гаварылі. Што мы будзем пісаць, мы будзем разгаварыць, мы будзем тэлефанаваць у вышэй стаячай інстанцыі і ўсё такое. Я сказаў, калі ласка. Але правілы гульні я расказаў, калі ласка, падключыцеся і вы перавернеце пласцінку і займіцеся лепш іншай справай. Самае дзіўнае было ў чым, што тыя, хто найбольш настойліва мне тэлефанаваў і прасіў, так сказать, зняць гэтае патрабаванне, яны першымі прыйшлі і папрасіліся прыйсці на тую сустрэчу на восеньскія дзяды.
Это было фантастычнае дзіва, дзівосная рэч, разумееце, калі бацькі разам з дзецьмі, студэнтамі сидзелі за адным столом, перад намі стаяў, так сказать, нейкі там напой, ну, конечно, без градусаў, просто, так сказать, минеральная вода для сімвала, тому что это были складовыя. Там, дзе была памінальная каша, там, дзе была свечка, фотаздымкі бабулі, дзядулі, якія былі яшчэ, так сказать, пры жывой памяці этого рода. І калі мы пачалі, так сказать, все это рассказывать, это выкликало просто неимоверный резонанс. А самое главное, что люди потом дячили, обдымали, потискали руку и говорили: ты просто примусил обудить нашу память. Мы на сегодняшний день разумеем, что мы не перекати поле, а з якого роду. И коли люди там недзе аж до середины 19-го даруйте стагоддзя обновили свой родовод, то мне думается, что больше счастья в семье не было. А самое главное, что на стене в этой хате, так сказать, на самом видном месцы выросло родоводное древо. Я лічу, что это самый галоўны стымул для того, каб мы зразумелі, что мы на гэтай зямлі не адзіныя. І, можа быць, з гэтага яшчэ б сказаць самае галоўнае, ведаеце ў чым? Вот мне, як чалавеку, які дапамагае лячыць розныя хваробы сродкамі традыцыйнай медыцыны, мне часцей кажуць такія словы. Ну вот тэлефануюць і кажуць: Іван Іванович, дзіця нарадзілася з масай праблем, так сказать, псіхічнага развіцця. Ну адкуль? Мы здаровыя, муж здаровы, да, жонка здаровая, а дзіця праблемнае. І я нічога не гавару ў адказ, я кажу: прыязджайце, сядзем, будзем гаварыць. І я пачынаю людям доводить: да вы просто не ведаете, что недзе ў 5-м калене ці то ваша бабуля ввела хлопца, ці то ваш дед, так сказать, згвалціў дзяўчыну. Там, ну, масса всяких таких жыццёвых рэчаў магло здарыцца. І вот род, ён жа прымае тыя парушэнні на сябе, і пакуль вы не адпрацуеце, вы будете цягнуць пакаленне за пакаленнем. І поэтому вы здаровыя, а дзіцёначак нарадзіўся праблемны толькі по той простай прычыне, што вы перад тым, як зачынаць дзіця, вы не пацікавіліся гісторыяй свайго рода. Вы не адпрацавалі тыя пытанні, тыя праблемныя сітуацыі, а кінуліся, так сказать, вырашаць одну праблему — працягу роду, не ведаючы ні з аднаго боку, ні з другого, а чыйго роду вы. Вот. И поэтому еще раз, мы не сами по себе. Нейкая кропочка на этой земле, або нейкая фигурка, так сказать, вот, якая, ну вот, невядома адкуль узялася. Мы даўжэразны, падкрэслю, не доўгі, а даўжэразны ланцужок гістарычных падзей праз прызму вашага роду. А там сыходзіліся розныя роды. Вы добра ведаеце, асабліва той, хто аднаўляў свой родовод. Поэтому там мноства розных адгалінаванняў. И кожны род — это свой лёс, это своя традыцыя, это своя культура, это своя памяць. А памяць, я ў дадзеным выпадку бачу слово памяць не толькі як зварот у мінулае. Памяць — это той груз, які ляжыць на вашых плячах зараз. І ў нас, калі вы, ну, паглядзіце на сябе ў люстэрка, або, так сказать, правой, левой рукой, так сказать, паспрабуеце падняць, памахаць, то вы бачыце одно плечо, одна рука — это память тая, якая прыйшла з учарашняга, з пазаўчарашняга дня, але другое плячо, як на тым помніку Ілліча, якая рука, памятаеце, звернута куды? У будучыню. Так і тут, даруйце, ваше другое плячо нясе з сабой памяць у заўтрашні дзень. І толькі тады, калі пазваночнік ваш у нармалёвым стане, вы разумееце, пра што я? Радаводнае дрэва ваше, да, ачышчанае, так сказать, ад розных напластаванняў, тады вашы рукі раніцай прачынайцеся, яны не нямыя, яны не имеюць, яны могуць падняць дачушку, унука, сыночка на рукі і панесці ў дзіцячы садок. Вот што такое наша памяць і нашы восеньскія дзяды. А цяпер прыходзіць час завяршэння восеньскіх дзядоў. Паглядзіце, што цікавае. Накрыты стол. І вы ведаеце, памінальныя сталы не прыбіралі ў той дзень, у які яны адзначаліся. То есть маецца на ўвазе, што побач з намі сподачак талерка для памёршага адклалі, але гэтага не чапалі. Ноч стаялі, так сказать, накрытыя рушніком, там, нейкім настольнікам, але мелася на ўвазе, што абавязкова ноччу сюды прыйдуць падсілкавацца душы памёршых. І толькі тады, калі заканчваецца памінальны стол, уставаў старэйшы гэтага роду, маліўся,
павярнуўшыся да абразоў да чырвонага кута. Следам за ім маліліся все. Ну, зразумела, толькі калі, так сказать, нехта немаўлятка або зусім малое дзіця, яно просто трымалася на руках матулі, бабулі і прыслухоўвалася да мелодыі гэтай малітвы, да мелодыі, рэзананснай мелодыі гэтага роду. А затым з продкамі трэба было развітацца. І самае дзіўнае, як яно праз слова праламлялася. Калі мы прыходзім у госці, чуеце, прыходзім, да? То есть ножкамі тупаем па нашай роднай зямельцы, прыходзім, то пра душы памёршых продкаў. Дзядуля гаварыў, ляціце туды, дзе вы пастаянна знаходзіцеся, адлятайце ў вырай. Чуеце? Вот оно, эфірнае, лёгкае, да? Без вагі, што называецца. Адлятайце да мінулага, да наступнага года. І тады выконаўся яшчэ адзін рытуал, які зноў-такі не дае пакою. От часам кажуць, самагубца, вісельнік, тапельца, душу неўзупакоеного чалавека у храме не хацелі адпяваць і так далей. А мне думаецца, што гэта зусім неправільна. Чаму? Таму што наадварот, што называецца, такому чалавеку, які пакончыў жыццё самагубствам, трэба, ну, даруйце, калі ласка, трайная павага. Не таму, што ён парушыў, так сказать, недзе, як у народзе кажаце, пазорыў свой род. Не, а таму, каб потым душа чалавека знайшла свой прытулак на тым свеце, і каб яна не прыносіла няшчасця нам жывым. Потому што тысячы паданняў, тысячы легендаў гавораць пра тое, што душы несупакоеных людзей апоўначы прыходзяць і па-рознаму паказваюць, даюць знак сваёй прысутнасці. Мы прыдумалі слово полтергейст, і там пачынаем гаварыць, што гэта, ну вот, нейкія касмічныя рэаліі. Да ніякіх касмічных рэалій, акрамя таго, што гэта якраз душы тых неупакоеных, якіх мы не правялі на той свет так, як трэба. І таму, каб гэта не паўтаралася, і таму, каб мы нейкім чынам, так сказать, сапраўды развіталіся з душамі памёршых, глядзіце, што рабілі. Пасля той формулы развітання дзедуля або бацька, так сказать, ну, дужэйшы мужчына з гэтай сям'і прыносіў у хату, што вы думалі? Барану, якой баранавалі бульбу. І ён раз паварочваў гэтую барану, так сказать, зубамі да выхаду, то есть мелася на увазе, каб все тушкі душы вылецелі з хаты, і каб ні адна з іх тут не засталася, ён бараной прыкрываў, так сказать, гэтыя дзверы, зачыняў іх, каб душы не вярнуліся назад. Фантастычна цікавыя рэчы. Мы вот описываем часам навукоўцы, этнографы, фольклористы описываем эти обрады, но мы не разумеем символику, мы не разумеем до конца семантычныя гарызонты ўсяго таго, што за гэтым адбываецца. Або бабуля рассказала, дед рассказаў, як і што. Мы перадалі дасловна, што называецца, тэкст на паперы той ці іншай кніжкі, але не расшифравалі, не паспрабавалі самі ні разу правесці такую, скажем, вечарыну вот со сваёй сям'ёй, або дзе-небудзь з той сям'ёй, у якой да сённяшняга часу захоўваюцца гэтыя традыцыі. Мы сваімі рукамі не дакрануліся да прыроды гэтага рытуала. А калі б мы маглі гэта зрабіць раз, другі, трэці, я думаю, што нашы навуковыя даследаванні пайшлі б зусім у іншы бок. Потому што, калі я сёння чытаю у навуковых даследаваннях такія словы, наступны раз мы пра гэта больш грунтоўна пагаворым. Заканчвалася жніво, і тады жнейкі, тры найбольш спрытныя жанчыны, пакідалі 20-30 каласкоў, блізка, якія стаялі адзін ля аднаго, потым перахоплівалі каля каласоў гэтыя сцябліны, і атрымлівалася нешта такое, як фігура жанчыны. Але калі потым яны перавязалі гэта і прыгнулі да зямлі, то атрымалася барада. І гэта атрымалі назву Вялесава барада. Мы потым падрабязна пра гэта пагаворым. І тады паглядзіце, у сярэдзіну, вот, ну, Вялесавай барады, а калі вы вот, уявіце сабе 20-30 сцяблін, і калі вы версе перажалі, то атрымалася егіпецкая піраміда. Ну, не егіпецкая, наша піраміда. І тады ў сярэдзіну гэтай піраміды клалі наступныя рэчы. Акраец хлеба, кавалачак сала, соль,
І што-небудзь з таго, што, так сказать, на гэты час было яшчэ садавіна і гародніна. Гэта мог быць там агурок, напрыклад, позні, там, або памідор, ну, конечно, у больш позні час, так сказать, да? Або там нешта такое. І вот калі ты чытаеш наше сучаснае даследаванне многіх навукоўцаў, маіх калег па акадэміі навук, і ты там бачыш ключавое слово ахвярапрынашэнне. Вот нам хочется толькі аднаго. І праз прызму гэтага пачынаецца вот на купалле ахвярапрынашэнне. Цмок выходзіў з вады і патрабаваў ахвяру. Давай самую прыгожую дзяўчыну. Вот такое ўражанне, што беларусы былі самыя крыважадныя, так сказать, людзі на гэтай зямлі. Вот што не абрат ахвярапрынашэння. Ну добра, калі яшчэ там кажуць, што вот кавалак хлеба замяніў жывога чалавека, ці там пеўня ці курыцу засеклі. Ладно, яшчэ нейкім чынам супакойвае. Но калі б на самай справе, так сказать, за гэтым стаялі людзі, то сёння вот на Беларусі добра б, калі б засталася адна сям'я да сённяшняга дня дажыла. А я хачу гаварыць зусім пра іншае. Ну давайте паразважаем. Я прыйшоў да суседкі, і чалавек, які па-добраму памешаны на кветках, я абавязкова, так сказать, не праміну паглядзець па падаконніках. І раптам бачу на падаконніку нейкая кветка, якой няма ў нас. Кветка прыгожая, прарасла, так сказать, моцна все. І, безумоўна, хочацца ж, ну, нейкім чынам пераняць эстафету, каб у мяне на падаконніку было такое ж. Вот, а ў народзе казалі, лепш за ўсё прымаецца тое, што украдзена. Ну, украдзена по-добраму, не зло, конечно. Хотя, конечно, крадзена есть крадзена. Але давайте успамінаць, што рабілі ў народзе. У народзе абавязкова казалі, на тое месца, дзе ты, так сказать, адламаў кавалачак, там нейкую алейначку, ці там лісточак, ад якога прымаецца, ты абавязкова пакладзеш манету. Тады будзе і ў цябе расці прыбываць, і ў гаспадароў бываць не будзе. Скажыце, ласка, дык гэта што, ахвярапрынашэнне? Я катэгарычна супраць гэтай ідэі і такіх разважанняў. Я лічу, што гэта была ідэя захавання гармоніі і суіснавання. Яшчэ раз, гармоніі і суіснавання, якая атрымалася на другім прынцыпе – раўнавага. І тады, калі нашы жанчыны жнеі атрымалі ўраджай, жалі жыта, новы сабралі ўраджай, то яны павінны былі не ахвярапрынашэнне зямлі прыносіць. Навошта? Яны, гаспадар пасее зерне, так сказать, і зачнецца новы ўраджай. Яны павінны былі аддзячыць зямельку за дабрабыт, за ўрадлівасць. І гэтым самым што, ахвяру прынесці? Да катэгарычна не. Ўраджай, тое ж сцебелькі зерня забралі ад зямлі сілу. І забрала ад зямлі, зямля сілу забірала ў свой бок. Ад гэтых жанчын балела спіна, балелі рукі, таму што спякотны час і ўсё такое. І тады закон захавання раўнавагі. Зямелька аддала нам, і тады мы пачаставалі яе сваім пачастункам. Мы гэтым самым і аддзячылі яе за сённяшні ўраджай, і гэтым самым закінулі, што называецца, саломку наперад, падсцялі, каб ведаў, дзе павалішся, да? Поэтому тут закладвалі аснову будучага ўраджаю, падзякі. І тады зямля атрымала падзяку ад гэтых жанчын, і тады закон раўнавагі. Гэты закон быў пастаянны. Чаму? Таму што абсалютна кожны рытуал, абсалютна кожны абрад, я у гэтым глыбока перакананы. Гэта паўтарэнне намі, сённяшнімі сучаснікамі 20-21 стагоддзя, неважна, 19 стагоддзя нашы продкі, тое, што было некалі шмат тысячагоддзяў назад створана багамі, потым павінна было падтрымлівацца кожны год нашымі культурнымі героямі. Ну так у этнаграфіі называецца, так сказать, або ў казках, той герой, пра якога расказваецца. Культурны герой, які стаў падставай для ўзнікнення вашага рода. І ён паўтараў кожны год тое, што было створана багамі. Але прайшоў час, і на сённяшні дзень мы з вами з'яўляемся тымі культурнымі героямі, які кожны год прыходзяць на радоніцу на могілкі, якія кожны год на восеньскія дзяды запрашаюць душы памёршых продкаў да сябе. Мы з вами героі сённяшнія, героі культуры, якія захавалі ўсе памяць аб сваім радаводзе, і поэтому мы павінны, захоўваючы вот раўнавагу, яшчэ раз, раўнавагу, так сказать, паміж рознымі часткамі, так сказать, нашего жыцця і рознымі сферамі нашего жыцця. І толькі дзякуючы гэтаму падтрымліваецца вот
той закон раўнавагі, які утрымлівае нас у такім і дынамічным, і стане статычным адначасова. Паглядзіце, калі ласка, пачынаючы з канца 2000 года шматразова гаварылі пра канец свету. Толькі потому, што ацтэкаў каляндар завяршаўся гэтым. Але мы з вами кожны год паўтараем і паўтараем нашы абрады, і дзякуючы гэтаму свет будзе яшчэ доўга стаяць на сваіх нагах.